Са мной на сувязі з Варшавы Павел Паўлавіч Латушка, чалец Прэзідыума Каардынацыйнай рады. Вітаю вас, Павел Паўлавіч. Добры дзень. Я хацеў бы найперш запытацца, як вось вы самі ацэньваеце сённяшнюю сустрэчу Эмануэля Макрона з Святланай Ціханоўскай, паколькі яе статус вагаецца ад абранага прэзідэнта да нацыянальнага лідара. Вы, як вось дыпламат, патлумачыце з дыпламатычнай мовы на простую мову, які гэта сігнал і ўладам у Беларусі, і міжнароднай супольнасці, і грамадству Беларусі? Гэта, зразумела, вельмі важны знешнепалітычны сігнал, але які мае, безумоўна, ўнутрыпалітычны кантэкст у кантэксце развіцця сітуацыі ў нашай краіне, ў Рэспубліцы Беларусь. Тое, што Францыя з'яўляецца членам Савета бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, адной з самых вядучых краінаў у свеце, ў Еўрапейскім Саюзе, і прэзідэнт гэтай краіны сустракаецца з нацыянальным лідарам, грамадскім лідарам, якая атрымала большасць галасоў падчас выбараў, якія адбыліся 9 жніўня, гэта вельмі важны сігнал для грамадства, гэта вельмі важны сігнал для міжнароднай супольнасці. Тое, што Францыя падтрымлівае менавіта грамадства, беларускае грамадства ў барацьбе за дэмакратыю, за пабудову дэмакратычнай свабоднай дзяржавы Рэспубліка Беларусь. І таксама падтрымлівае нацыянальнага лідара Святлану Ціханоўскую. Гэта вельмі важна. Вось літаральна вось хвіліну таму стала вядома, што на наступным тыдні яна сустрэнецца, маю на ўвазе Святлану Ціханоўскую, з Ангелай Меркель. Вось адбываюцца сустрэчы пераважна з заходнімі палітыкамі. Скажыце, калі ласка, вы спрабавалі выйсці нейкім чынам на расійскіх уплывовых людзей? Ці быў нейкі адказ вось пасля, ўжо тыдзень мінуў, я думаю, што і больш ад вашых заклікаў, ініцыятывы сустрэцца, напрыклад, выступіць у Дзярждуме перад камітэтам? Як вы ведаеце, Каардынацыйны савет, гэта сумесная пазіцыя Светланы Ціханоўскай і Каардынацыйнага савета, прапанаваў стварыць пры выкарыстанні мандата АБСЕ групу ад-хок, у якую бы ўвайшлі вядучыя краіны Еўрапейскага Саюзу і свету, якую мы прапаноўвалі ўключыць, безумоўна, старшынства ў Еўрапейскім Саюзе, гэта Германія, Францыю як адну з вядучых дзяржаў у Еўрапейскім Саюзе, ў свеце. Таксама мы прапанавалі ўвайсці ў гэтую групу Расіі, Злучаным Штатам Амерыкі, Великабрытаніі і Аўстрыі, таксама нашым суседзям Літвы і Польшчы, але гэта у большай ступені колькасць гэтых краін і іх склад залежыць ад пазіцыі Еўрапейскага Саюза, ад нашых партнёраў. Менавіта рэалізацыя гэтага падыхода на дадзены момант, можна сказаць, ажыццяўляецца. І тое, што прэзідэнт Францыі заявіў сёння, што неабходна выкарыстоўваць мандат ОБСЕ, інструменты АБСЕ, у які гатова ўключыцца Францыя максімальна актыўна дзеля таго, каб знайсці вырашэнне з гэтай сітуацыі, гэта вельмі важны сігнал. Зразумела, без удзелу Германіі, якая сёння з'яўляецца старшынёй Еўрапейскім Саюзе, уявіць сабе эфектыўнасць рэалізацыі гэтага інструмента даволі цяжка. Таму калі такіх две такія буйныя краіны, дзяржавы, як Францыя і Германія, будуць уключаны гэты працэс, шансы на тое, што можна знайсці выхад з гэтай сітуацыі, павышаюцца. Але, зразумела, для нас вельмі важным з'яўляецца далучэнне да гэтага працэсу Расійскай Федэрацыі. І неаднойчы мы падкрэслівалі у нашых публічных заявах, у тым ліку ў неафіцыйных кантактах у бок Масквы, што мы вельмі зацікаўлены ў тым, каб у гэтым працэсе прымала ўдзел і Расія. Гэта адпавядае стратэгічным сярэднетэрміновым і блізкатэрміновым інтарэсам Расіі, мы ў гэтым перакананы. Гэта, конечно, іх права ацэньваць, наколькі гэта адпавядае іх інтарэсам, але ўсё ж таки, калі Расія зацікаўлена працягваць добрыя разнапланавыя адносіны з Рэспублікай Беларусь, з беларускім грамадствам, якое яшчэ на сённяшні дзень у большасці выступае за пабудову добрасуседскіх, актыўных, шматпланавых адносінаў з Расійскай Федэрацыяй, то і Расія павінна ўключыцца менавіта ў гэты працэс. Але гэта таксама залежыць ад пазіцыі Расійскай Федэрацыі. Такую прапанову мы, зразумела, робім. Мы спадзяемся, што і кантакты менавіта лідараў Францыі, Германіі, іншых краін дапамогуць таму, каб Расійская Федэрацыя далучылася да гэтага працэсу. Бо удзел Расіі ў кантэксце толькі ўзаемаадносіны, кантактаў з Александром Лукашенко і адсутнасць кантактаў з грамадствам і з прадстаўнікамі грамадства, якімі з'яўляюцца сёння Светлана Ціханоўская і Каардынацыйны савет, зразумела, не дае поўную карціну рэальнасці той сітуацыі, якая мае месца быць у Беларусі сёння. Ну, наколькі я разумею, значит, не было этих еще пакуль у вас контактаў, никто не вышел на сувязь. Кантакты ёсць, я просто не гатовы гаварыць аб тым, што яны маюць канкрэтныя вынікі, але тое, што такія кантакты адбываюцца, я вас запэўніваю. А кантакт вы маеце на ўвазе з расійскімі палітыкамі, якія ўплываюць на прыняцце нейкіх рашэнняў? Безумоўна, мы размаўляем менавіта з расійскімі палітыкамі ці ажыццяўляем спробы кантактаў менавіта з расійскімі палітыкамі, якія адказваюць за прыняцце рашэнняў, таксама з аналітычнымі структурамі ў Расійскай Федэрацыі. Угу. Еще мне два кароткія пытанні да вас. Вось якраз сёння стала вядома, што Беларусь аднаўляе перамовы па дарожных мапах з Расійскай Федэрацыяй, пра гэта пасол у Маскве Сямашка сказаў. І вот у кантэксце таго, што заходнія краіны буйныя, моцныя, уплывовыя заяўляюць пра непрызнанне Лукашэнкі як прэзідэнта, ці, на вашу думку, як таксама як дыпламата, будуць мець юрыдычную моц такія падпісаныя, магчыма, ім дакументы, бо яны сам зрабілі некалькі заяваў сёння на форуме Расіі і Беларусі пра больш там шчыльныя адносіны, пра агульныя правілы для суб'ектаў гаспадарання? Ну, мы маем пазіцыю Еўрапейскага парламента, шэрагу краін, які далучыліся да пазіцыі Еўрапейскага Саюза, якія не лічаць на сённяшні дзень легітымным кіраўніком дзяржавы Александра Лукашенко, і з гэтага вынікаюць беспрэцэдэнтная сітуацыя, якая, на падставе якой мы можам сцвярджаць абсалютна упэўнена, што ўсе міжнародныя дамовы, якія будуць заключацца ад імя Рэспублікі Беларусі Александром Лукашэнкам ці па яго ўзгадненню, яны не будуць мець прававой сілы. Фактычна яны з пункту гледжання юрыдычнага, ну, не будуць і створаны, так скажем, прававыя рашэнні, значыцца, і рэалізацыя іх будзе немагчымым. І гэта павінны разумець тым ліку усе партнёры, якія ажыццяўляюць перамоўны працэс з Рэспублікай Беларусь сёння. Без вырашэння ўнутрыпалітычнай сітуацыі, звязанай з пераабраннем легітымнага кіраўніка дзяржавы, стварэннем легітымнай сістэмы ўлады, размаўляць на сённяшні дзень аб магчымасці заключэння міжнародна-правых дакументаў немагчыма. Гэта не будзе мець ніякіх прававых наступстваў. І гэта, я думаю, што павінны разумець і нашы расійскія партнёры. І таму мы яшчэ раз падкрэсліваем: калі Расія зацікаўлена мець стратэгічныя адносіны з Беларусю, калі яна лічыць важным, чтобы гэтыя дамоўленасці, якія былі падпісаны, якія, можа, будуць падпісаны бліжэйшым часам, мелі юрыдычную сілу, яна павінна спрыяць выхаду з унутрыпалітычнага крызісу і размаўляць менавіта з тымі людзьмі, якія маюць адпаведнае паўнамоцтва ад народа, ад грамадства. І апошняе пытанне: вось вы анансавалі ўжо антыкрызісную платформу. Скажыце, калі ласка, што гэта мае быць такі за дакумент, бо раней рада гаварыла пра тое, што ўсё ж такі галоўная мэта — гэта дыялог і ніякія, скажем, вонкава палітычныя пытанні там не ўздымаюцца. Што это мае быць за дакумент, калі ён будзе гатовы? Мы захоўваем сваю пазіцыю, што Каардынацыйны савет — гэта грамадзянская платформа, якая павінна у перспектыве ператварацца і, можа, ў грамадскі рух, але на сённяшні дзень гэта грамадзянская платформа, якая аб'ядноўвае вялікую колькасць прадстаўнікоў разнастайных сфер грамадства Беларусі, якая мае трохузроўневую сістэму кіравання. Яна функцыянуе далей, і прэзідыум, і асноўны склад, і пашыраны склад Каардынацыйнага савета. Дарэчы, сёння раніцай мы праводзілі такую рабочую нараду, у тым ліку максімальна ўзаемадзейнічае з Светланай Ціхановскай, са штабам Светланы Ціхановскай. Таму, што тычыцца антыкрызіснай платформы, гэта ўсё ж такі ў тым самым накірунку правядзення дыалога. Мы показываем, что мы готовы прапанаваць антыкрызісны план дзеянняў, але ён фактычна, эта антыкрызісная платформа вынікае з дзейнасці Каардынацыйнага савета, але она прадугледжвае большую колькасць удзельнікаў у стварэнні гэтай антыкрызіснай платформы і ў яе рэалізацыі, якія не абавязкова могуць уваходзіць у склад Каардынацыйнага савета. Гэта вядомыя эканамісты, спецыялісты ў разнастайных сферах беларускага грамадства, канстытуцыяналісты, займаючыся выбарчым заканадаўствам, рэгіянальным рэфармаваннем і гэтак далей. То есть гэта вось асноўныя накірункі, якія я бы хацеў бы падкрэсліць. Гэта эканоміка, сацыяльная сфера, канстытуцыя, палітычная сістэма, рэгіянальная. кіравання, што павінна быць пакладзена, на нашу думку, антыкрызісную платформу. Яна вынікае з дзейнасці Каардынацыйнага савета, але гэта не структура Каардынацыйнага савета, гэта больш шырэйшая платформа, якая у пераходны перыяд можа забяспечыць нармальнае функцыянаванне дзяржавы Рэспублікі Беларусь без стварэння нейкіх хаосаў ці сістэмы рознага кіравання ці раскіраванасці увогуле ўсёй дзяржаўнай сістэмы. Гэта яшчэ раз скіравана на тое, каб забяспечыць стабільнае далейшае развіццё Рэспублікі Беларусь. А калі публікацыя этого дакумента плануецца? Мы уже правялі некалькі нарадаў, і, дарэчы, вось праз гадзіну яшчэ ў мне будзе нарада на гэты конт, так што мы актыўна працуем. Трэба зразумець, каб гэта быў даволі якасны дакумент, каб ён быў спрыняты перадусім беларускім грамадствам і таксама улічваў магчымы нашы ўзаемакантакты, ўзаемаадносіны з міжнароднымі партнёрамі. Для гэтага неабходны адпаведны час, таму я прасіў бы трошкі цярпення, але вось праз гадзіну яшчэ будзе яшчэ адна сустрэча па зместу, па напісанню гэтага дакумента. Мы працуем над ім вельмі актыўна. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што нашым госцем сёння быў з Варшавы на сувязі Павел Павлович Латушка, чалец Прэзідыума Каардынацыйнай рады. Дзякуй вялікі вам, усяго самага добрага. Дзякуй вялікі. Дзякуй.